Буйная віцебская кампанія, вытворца абутку, намерана справіцца з цяжкасцямі і выйсці на прыбытковую работу. Чуткі пра тое, што Белвест банкрут, актыўна вандруюць па інтэрнэт-прасторы. Дзякуючы апазіцыйным каналам, якія сказілі інфармацыю. На самай справе сітуацыя крызісная, але не безнадзейная. Кропкі над і расставіць наш карэспандэнт Юлія Усцінова. Той самы выпадак, калі чуткі пра смерць занадта перабольшаны. Белвест працуе. На прадпрыемстве запущена працэдура санацыі. Гэта комплекс мер па забеспячэнні прыбытковай работы. Прадпрыемства выпускае новыя калекцыі, прымае ўдзел у выставах. Не спыняцца і не здавацца. Надзейную дзелавую рэпутацыю кампанія напрацоўвала амаль 4 дзесяцігоддзі. З самага пачатку на прадпрыемстве працуе Аксана Шчарбова. Упэўнена, з цяжкасцямі справяцца. Навучаюць маладых спецыялістаў і разам, а калектыў вялікі, амаль 1700 супрацоўнікаў, пераадольваюць складанасці і працуюць. Настрой баявы. Настроение в коллективе у нас позитивное, потому что каждый у нас человек дорожит своим рабочим местом. Мы понимаем, что от нашей работы будет зависеть, насколько мы сможем удержаться на плаву и показать, что мы умеем качественно и хорошо работать. Я работаю с большим удовольствием. Работа очень интересная, увлекательная. Мне, как молодому специалисту, это идет опыт. Сейчас на предприятии все стараются делать свою работу вдвойне хорошо. Мадэрнізацыя вытворчасці абутковай кампаніі запатрабавала значных фінансавых інвестыцый, у тым ліку з прыцягненнем крэдытных сродкаў. Далей умяшаліся абставіны. Пандэмія і лакдаун істотна зменшылі аб'ёмы выручкі на асноўным рынку у Расіі. Карэктывы ўнесла і геапалітычная абстаноўка. Прыйшлося перабудоўваць сістэму лагістыкі і шукаць новых пастаўшчыкоў матэрыялаў. Так накапіліся невыплачаныя грашовыя абавязательствы. Зараз прызначаны антыкрызісны кіраўнік, ёсць план санацыі. Предприятие получило возможность в виде моратория на погашение старых долгов, формирует сегодня источники для приобретения необходимого сырья, материала, разработки новых коллекций, их выпуска. Мы рассчитываем на заработанную прибыль в первую очередь и на сохранение сложившихся отношений с нашими поставщиками. В фэшн-бизнесе самое главное – это разработка продукта. Благодаря определенным действиям нам удалось сохранить работу в этом направлении. Управляют разработкой опытные продукт-менеджеры, конструируют модели технологи со стажем, профессионально грамотные, рисуют модели, проектируют наши талантливые художники. Сейчас мы работаем над коллекцией «Весна-лето» уже следующего 27 года. За 3 гады прадпрыемства намерана справіцца з цяжкасцямі і выйсці на стабільную прыбытковую работу. Ужо 9 лютага ў Маскве на штогадовай спецыялізаванай выставе «Ізмайлава Шуз» прэзентуюць новую калекцыю абутку восень-зіма 2026-27. Кампанія перажывае няпростыя часы, але каманда упэўнена, ёсць усё, каб пераадолець крызіс і выйсці з сітуацыі яшчэ мацнейшымі. Юлія Усцінова, Сяргей Залынскі, навіны, Віцебск.